Централизованное тестирование на базе нашего университета проходило около 3700 абитуриентов. Соответственно, сейчас они будут получать сертификаты. Для получения сертификатов абитуриентам необходимо предъявить паспорт, пропуск с отметкой «ЦТ прошел», а также документ об образовании. Будет работать и приемная комиссия во время приемной кампании. То есть тут абитуриентам буквально выйти с одного кабинета, забрать сертификаты и уже подавать остальной пакет документов для поступления. Звычайна ў першыя дні наплыў абітурыентаў вялікі. Для зручнасці арганізаваны асобныя кабінеты для выдачы сертыфікатаў па кожным прадмеце. Гэта дазваляе пазбегнуць чэргаў. Пришла забирать сертификат со своими баллами. Все удобно, все предметы по каждому кабинету. Пришел, забрал. Очень быстро, все комфортно. Я вообще не стояла в очереди, пришла и забрала. Атрымаць сертыфікат можна па месцы здачы ЦТ у буднія дні з 9 до 18 гадзін. У перыяд работы прыёмнай камісіі з 12 па 17 ліпеня выдача будзе ажыццяўляцца без выхадных. Сертыфікат сапраўдны на працягу 2 гадоў да 31 снежня 2027 года. Таму нават калі абітурыент вырашыць не паступаць у гэтым годзе, яго сертыфікат будзе прыдатным да заканчэння тэрміну дзеяння.